Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і нарэшце надышоў час нашай сустрэчы, якая звычайна ладзіцца раз на 3 тыдні. Тут у нас трошку збой матрыцы адбыўся, но але тым не менш мы ўсё адно сустрэліся, каб не пакідаць вас усіх без такой шчаслівай магчымасці слухаць і бачыць наших выдатных юрыстаў, юрыстка, созаснавальніца дабрачыннай ініцыятывы партызанка Ганна Маціеўская. Прывітанне, Ганна. Ну і адвакатка Марыя Колесава-Гудзіліна. Прывітанне, Марыя. Ну што ж, адразу хочу звярнуцца да ўсіх наших слухачоў і гледачоў, каб вы подписываліся на сацыяльныя сеткі партызанкі. Калі ласка, захвочваем, шмат добрай інфармацыі, таксама якаснай. А можа заданаціць таксама. Да, бачыце. Ну, Марыя, вас... На меня не трэба подписываться, я экстремистские материалы. Дякую. Ну, партызанка таксама экстремистские материалы, але можно без подписки, але читать. И Марию таксама в социальных сетках. Ну, приватный, скажем так, канал, калі яна вас дазволіць у сябры далучыць. Ну и, безумоўна, не забывайте про YouTube канал Еврорады, ставьте свои подобаечки, натискайте на звоночек, каб не пропустить нашу наступную сустрэчу с выдатными нашими спикерками, потому что вот бачите, трошечку сбился график, вот не подписались, не поставили звоночек, то пропустили, по так пришло поведомление. Ну и безумоўно расширвайте, калі для вас это бяспечна. Ну что ж, вельмі шмат у нас цікавых тэмаў для абмеркавання сёння запланавана. І з чаго пачнем? Давайте, может быть, пачнем с такого законопроекта, які мы уже відаць, не законопроект, а закон змены у міграцыйным заканадаўстве Польшчы, якое было ухвалена сеймам с аднаго боку, з другого боку. Я чаму да яго першага звярнуўся, бо сёння раніцай бачыў інфармацыю, што прэм'ер-міністр Туск звярнуўся да прэзідэнта Польшчы Дуды з просьбай, каб той як мага хутчэй паставіў подпіс, ухваліў, ну і даў, так бы мовіць, зялёнае святло дзеянню гэтага заканадаўчага акта. Што ўсё ж таки ён прадугледжвае, змяніла, мы уже абмяркоўвалі яго, але змянілася, не змянілася, што чакае беларусаў? Ну, перадусім ён не будзе ўсё ж таки датычыць беларусаў, таму тут перадусім трэба выдохнуць, так што не шмат у нас таких ёсць магчымасцяў. У беларусаў мы заўжды маем нейкія заўжды стрэсы, так далей, але тут насамрэч добрая навіна такая, што ён не датычыць беларусаў, то бок нават калі на базе гэтага законапраекту собственно Кабінет міністраў прыме рашэнне аб тым, каб увесці гэтыя новыя абмежаванні аб праве на складанне на прытулак заявы, то яно не будзе дзейнічаць у дачыненні да беларусаў. Там есть толькі маленечкі такі дысклеймер, ён тычыцца сітуацыі, калі, ну, напрыклад, вооруженным метадам у групе асобаў, якіх будуць беларусы, напрыклад, так, яны будуць перасякаць мяжу. Вось тады, канешне, ён будзе дзейнічаць таксама у дачыненні да беларусаў, але гэта ўсё ж такі такія выпадкі экстрэмальныя, а ў усіх іншых сітуацыях ён не будзе дзейнічаць у дачыненні менавіта ў беларусах, таму што яны там так завіцеявата, можна так сказаць, але прадугледжаны як грамадзяне той краіны, з якой стасуецца, так закон кажа, інструменталізацыя. Вось. І гэта Беларусь, таму для грамадзян гэтай краіны, то бок для грамадзян Беларусі прадугледжаны такія рэчы, таму тут, мне здаецца, все ж таки гэтага закону не трэба хвалявацца занадта, таму вось з беларускай перспектывы тут усё ясна. Магу толькі сказаць, што вось у нас, напрыклад, была таксама недавно, 1,5 тыдні таму была сустрэча ў польскай міграцыі з шэфам Ужэнду да справ цудаземцаў. Вось, і агулам я бачу, што ёсць нейкая такая гатоўнасць таксама да патэнцыйных зменаў, калі б таксама сітуацыя беларусаў яна змянялася. Ёсць таксама канкрэтныя дзеянні ў напрамку, звязаным з пашырэннем распрацоўкі законаў на беларусаў у выклікаў, напрыклад, пашпарту, ці, напрыклад, калі беларусы трацяць права доступу да рынку труда, якое мелі да таго, як складалі заяву на міжнародную ахову. Напрыклад, бо мелі гуманітарную візу, ці, напрыклад, яшчэ калісьці там візу ПБХ, ці такі від на жыхарства. Ну, вось цяпер шмат такіх прапановаў
прапановаў былі добра адрэагаваныя таксама шэфам міграцыі, таму гэта такі добры сігнал прынамсі на канструктыўную працу, гэта добра. І шмат з нашых прапановаў былі таксама прынятыя. І вось будзем глядзець, я ўсё ж такі, як гэта кажуць, маю добры, разумею, што ёсць добры вайб, але пакуль тэкста не пабачу, то буду глядзець, ведаеце, каб напэўна ўсе гэтыя рэчы былі таксама прадугледжаны. Вось. Таму ў скорым часе таксама зменіцца працэдура падачы на эканамічныя віды на жыхарства, таксама працаўнічыя, бізнесовыя і іншыя, яна будзе больш электронная, і праз гэта будуць хутчэйшыя разгляды ўсё ж такі справаў. Вось. У меня есть одно пытанне. Так, Прабачце, Зміцер. Ну, Так, давайте. А зараз гэта, калі ты складаеш там заяву на від на жыхарства, у Польшчы гэта толькі ножкамі, сам, паперова і гэтак далей. Просто няма цэнтралізацыі, у гэтым вялікая праблема, таму што кожнае воеводства мае сваю сістэму, і ўсё ж такі ёсць два трэкі, адзін гэта такі больш электранічны, але ўсё ж такі ніхто не забараняе, як бы таксама, і таксама яны будуць зрабіць гэта так, каб не трэба, каб орган не мусіў давызываць таксама на падачу дакументаў, то бок будуць спрашчаць усе рэчы, якія просто як бы вымагаюць ад працаўнікоў міграцыі, каб яны больш там выдавалі нейкіх такіх рэквестаў, каб данесці дакументы і так далей. Вось, таму вось у гэтым напрамку стараюцца спрасціць гэтую працэдуру. Вось, таму што палякі разумеюць, што і гэта было як бы так агулам вітала дзесьці ў воздухе, што ўсё ж такі шмат іншаземцаў і, канешне, не спраўляюцца як бы органы, не гледзячы на тое, што стараюцца таксама новых працаўнікоў як бы захвочваць і прымаюць да працы, але ўсё ж такі, ну, нават рэкардсмен Вроцлаў заўжды гучыць як мы ведаем. На жаль, мы ведаем, але гэта пакуль мы зменім, пакуль мы гэтую калейку неяк там рушым, то гэта патрабуе часу. Вось. Марыя, калі мы кажам, зараз мы назіраем увогуле нейкія там альбо дзесьці канкрэтныя змены ў міграцыйнае заканадаўства, дзесьці размовы пра тое, што трэба нешта мяняць. Калі вот казаць пра Літву, там нешта мяняецца? Вы ведаеце, што збольшага я магу сказаць, што калі у Літве все электронная падача, Таму што краіна, ну гэта зразумела, краіна маленькая, гэта хутчэй разглядаецца. Так, было там час адцягвалася і гэтак далей, но зараз, калі ты звяртаешся у міграцыю, напрыклад, з запытам там аб гуманітарным ВНЖ альбо там блю-карт эканамічным ВНЖ, то гэта больш, ну зразумела, ты все гэта робіш дома, все дадаеш і потым тебе выдае магчымасць запісацца на дату, якая ёсць там вольна, каб прыйсці таксама там падпісаць, фатаграфавацца і гэтак далей. Магу сказаць, што у Літве больш-менш стала зараз гэта хутчэй, таму што ну как бы снізілась колькасць грамадзян з Украіны і ну хуценька гэта разглядаецца, і там не было такой, ну часам былі такія змены, што ну даже не змены, а так адцягвалася час, калі у нас ну кожную заяву там подлежит проверке департаментом госбяспекі Літвы. Такія правила, такое жыццё. Вось. І так было, што часам адцягвалася, але яны пападалі ўсё ж такі ў гэтыя межы. Напрыклад, калі гэта гуманітарны ВНЖ, то яны пападалі ў гэтых 4 месяцы, якія трэба было там разглядаць. Былі адзінкі, якія там чакалі даўжэй. Але зараз я бачу как бы больш-менш ну, нармальную как бы практыку. З цікавага зараз пачалі выдаваць уцякацтва хутчэй, таму што былі людзі, якія чакалі пагоду, альбо там, ну, год гэта шмат у Літве, насамрэч. Тут нават і ў Польшчы хутчэй, сярэдні там срок 9 месяцаў, ну, ёсць 6 месяцаў. Ну, былі такія, якія за месяц атрымлівалі, але был такой момант, калі вось пачалося гэта гісторыя з літвінізмам, все как бы вельмі как бы марудна гэта ішло. Зараз з цікавага того, што магчыма будуць змены. Напэўна, ну, гледачы таксама ведаюць, што ў Літве ёсць закон, які прынёс пэўнае агранічэнне для беларусаў і грамадзян Расіі. Вось. І зараз змянілася Сейм і новая как бы
ўсё новае. Вось, і пашоў такі працэс, і зараз 18 дэпутатаў Сейма ўжо прагаласавалі першапачаткова супраць падаўжэння гэтых абмежаванняў для беларусаў, якія жывуць у Літве. Напрыклад, для грамадзян Расіі ім забаронена набываць маёмасць. Для беларусаў ёсць магчымасць, але ты там тоже некаторыя ёсць агранічэння. Зараз можа быць все ідзе к таму, каб у беларусаў, напэўна, была магчымасць, каб не было ніякіх там агранічэнняў і гэтак далей. Але ўсё ж такі цяжкім пытаннем, які застаецца ў Літве, гэта перспектыва того, якая легалізацыя ў цябе ў Літве, таму што ты жывеш там год 5 і праблема ў тым, што ты грамадзянства атрымаць не можаш чисто технічна. Ты зараз большасць беларусаў, якія з'ехалі вымушана, яны не могуць адмовіцца ад беларускага грамадзянства, каб атрымаць літоўскае грамадзянства. Конечно, тут можа будуць нейкія змены, тому што гэта цікавіць таксама і грамадзян Літвы, якія з'язджаюць, яны хацяць, ёсць жаданне захаваць літоўскае грамадзянства і атрымаць, напрыклад, іншае яшчэ. Вось такія вот моменты ідуць, але я бачу больш пазітыўны момант. Я з таких з того, што адбываецца зараз, не так шмат так званых нацбяспечнікаў у колькасці. Ёсць, канешне, выпадкі, але іх не такая вялікая колькасць, і больш выглядае так, што больш уважліва сталі на гэта глядзець. Вось. І адразу скажу, што вось вы, напэўна, бачылі гэты фільм прапагандысцкі, пра які там пішуць праваабаронцы. Вось. Трэба адзначыць, што гэта вельмі не часта ты такой убачыш, што беларус у лагере у Літве. Таму што хутчэй за ўсё, калі беларус перасякае мяжу, так скажем, ён парушае заканадаўства Літвы. Спачатку узбуджаецца крымінальная справа, потым спыняецца, таму што там, напрыклад, будзе выяснена, што гэта вымушаны выезд і гэтак далей. Ёсць свае таксама заканадаўчыя меры. Збольшага беларусы, якія з'язджаюць, у іх ёсць розныя магчымасці к розным арганізацыям звярнуцца. І я бы сказала, што вось кейс, пра які там распавядалі, што чалавек у лагеры, гэта вельмі рэдкая з'ява, таму што большасць там не беларусаў. Беларусы маюць нейкія знаёмствы, якія рэгіструюць у себя там гэтых людзей, і гэта вось такім чынам. То есть я бачу, што для беларусаў, якія жывуць у Літве, больш-менш спрашчаецца, але гэта не на заканадаўчым уровні, гэта практыка. Тут цікавы вось менавіта момант для нас, нашых слухачоў. Мне здаецца, што варта гэта таксама патлумачыць, што ёсць розніца у сістэме, у крытэрыях атрымання менавіта грамадзянства ў Польшчы, у Літве, таму што Польшча, напрыклад, ужо шмат гадоў, калі дазваляе мець некалькі грамадзянстваў, і то бок гэта не у працэдуры няма такога патрабавання, каб менавіта адмовіцца ад іншых грамадзянстваў. А ў Літве на сённяшні момант няма магчымасці мець 2 ці больш грамадзянств, таму вось менавіта тое, пра што казала... Не пра трэкі, я просто, што ёсць патрабаванне, з некаторымі там выключэннямі, але агулам патрабаванне, што трэба менавіта адмовіцца ад іншых грамадзянстваў, таму вось гэта такая рэч, пра якую ўжо шмат беларусы пачынаюць думаць у перспектыве такой больш доўгатэрміновай, вось таму хацела патлумачыць. Вы ведаеце, што таксама важна адзначыць, што ўсё ж такі я бачу даже з тых людзей, якія звяртаюцца з пытаннем, што далей пра легалізацыю, каб было больш-менш зразумела, то, конечно, беларусы збольшага, есть жаданне захаваць беларускае грамадзянства, даже з тымі пашпартамі, якія ёсць, з гэтымі кніжачкамі, якія скончыліся і гэтак далей. Жаданне ёсць такое захаваць гэтае грамадзянства, і гэта для нас таксама, напэўна, для і грамадзянскай супольнасці, для палітыкаў таксама важны момант, каб працы, каб таксама гэта адзначаць, што беларусы, яны з'язджаюць, легалізавацца хацяць, але хацяць таксама захаваць сваю датычнасць да Беларусі. Усё ж такі. І я так разумею, мне просто адразу узгадалася, калі мы абмяркоўвалі вось з былым амбасадарам Украіны ў Беларусі Ігорем Кізімам праблемы
по легализации ва Украине тех же самых доброахвотников, и у Украине есть такие норма закона, что ты повинен предоставить доведку с Беларуси, что ты не маешь там криминальной судимости. Да, доведка и вот такая. як может доброахвотник атрымаць гэтую даведку, з'ездзіць у Беларусь по яе, і тут тая ж самая в прынцыпе сітуацыя. Я кажу, як вырашыць гэтую сітуацыю, і Кізім кажа, гэта ваша праблема. Ну, в сэнсе, гэта вы павінны пра гэта калапаціцца, ну не мы з вами, можа быць, а палітыкі нашы, якія павінны ціснуць на палітыкаў ва Ўкраіне, на тую ж самую Верховную Раду і прабіваць, дамагацца, каб яны унеслі змены ў заканадаўстве. У дадзенай сітуацыі мы маем той же самы кейс? Не зусім так, тому что, ведаеце, такія рашэнні ўсё ж таки ў Літве прымаюцца рэферэндумам, і была такая спроба, калі выбіралі прэзідэнта, таксама был рэферэндум у Літве, і там вельмі высокі цэнз было, трэба колькасць насельніцтва, каб паўдзельнічала ў гэтым рэферэндуме, каб внесці змены, таму што гэта такія канстытуцыянальныя змены насамрэч, і таму яны патрабуюць рэферэндуму. А наконт Украіны вы ведаеце, што гэта вельмі правільны поінт, але таксама тут ёсць магчымасць. Даведка больш-менш, заклад у тебя ёсць яшчэ дакументы ў Польшчы, і ты маеш нейкае дачыненне да Польшчы альбо да Літвы, і ты береш такую даведку ў Літве или ў Польшчы. Толькі залежыць, Украіна яе прымае, тому што могуць хацець якби таксама з тэрыторыі краіны, на якой раней чалавек. І гэта пытанне, насамрэч палітыкаў, каб гэта праадвакатаваць, каб прымалі менавіта такія даведкі, калі няма магчымасці атрымаць нейкую іншым чынам. А калі мы кажам пра добраахвотнікаў, вы ведаеце, што Полк Каліноўскага гэта тэрарыстычная арганізацыя. І якую даведку чалавек атрымае? Выбачаюся, конечно. І што конечно, там будзе менавіта крымінальны пераслед. Калі б нават яго не было б на момант складзення заявы, то ён хутка з вялікай правдападобнасцю можа з'явіцца. Так ёсць, што беларускія добраахвотнікі ва Ўкраіне, канешне, гэта такая група, якая не абароненая у легалізацыйным пытанні, таму што атрымліваецца, што яны маюць документы до моменту, пакуль у них есть контракт. Калі ты сыходзіш, у тебя адразу ты павінен з'ехаць, а у тебя, напрыклад, скончыўся пашпарт, там няма візы, няма нейкіх такіх штук. Таму я ведаю, што зараз новая дядька мне казаў, што яны гэтым займаюцца, і гэта вельмі важнае пытанне таксама, таму што мне вельмі падабаецца іх поінт пра тое, што Полк Каліноўскага гэта не пра вайну, гэта пра людзей. Перш за ўсё, што гэта трэба клапаціцца пра людзей, і гэта бачна, што яны пачынаюць гэта рабіць, думаць пра тых, хто там к ім прыязджае таксама. Вось такія абставіны. Да. Калі Марыя казала пра дзядзьку, то это не яе там родны дзядзька, хаця можа быць ён таксама для яе родны чалавек, але размова ішла пра пазыўны дзядзька, пра Шурмея, які камандзір палка Каліноўскага. Можа быть агульнае такое пытанне, найперш да Марыі, що ж таки, а што там з нацыянальнай бяспекай? Я маю на увазе пастаянна, перыядычна, по крайней мере, з'яўляюцца вось гэтыя кейсы пра беларусаў, якія ўжо нават пажылі колькі часу ў Літве, мелі там ВНЖ, і раптам іх прызнаюць нацыянальнай бяспекай. Что-нибудь змяняецца ці не? І ў які бок? Вы ведаеце, менш, канешне, такіх ёсць выпадкаў, але таксама трэба адзначыць, і дзякую, тут мне такое жаданне ёсць сказаць ўсё ж такі Freedom House-у, Віцісу Ірконісу і усім тым, хто з ім працуе, таму што таксама яны намагаюцца дапамагчы усім тым беларусам, якія атрымоўваюць такія пытанні, якія вымушаны з'ехалі і атрымоўвалі, напрыклад, эканамічныя ВНЖ, они гуманітарныя, яны намагаюцца дапамагчы, сказаць, што гэта там змянілася і ўсё, няма нацбяспечнікаў, такога няма. Ведаеце, учора мы пра гэта размаўлялі з Ганнай. У Літве зараз ўсё ж такі ідзе падрыхтоўка і адчуваецца набліжэнне такой пагрозы. Яно адчуваецца навокал, і Літва мае таксама пуці адходжання ад Вільнюса, таму што па абароннай стратэгіі гэта не секрэт, і гэта публічная інфа, што Вільнюс будзе здадзены, будуць абараняцца з Каўнаса, але на Каўнас адна дарога.
ведаеце. І калі вось так вот з пункту гледжання літоўца паглядзець, калі ён больш-менш бачыць тут беларуса, расейца і гэтак далей, якія ў перспектыве могуць заблакаваць просто адной аваріяй гэтую дарогу, Зміцер, тады мне как бы больш-менш зразумела, чаму яны гэтага всего так шугаюцца і баяцца. Але тут гэта таксама не вырашэнне пытання, калі ты усіх прызнаеш нацбяспечнікамі. Таму што, ведаеце, мы бачым сітуацыю, якіх у полі грамадзянскай супольнасці таксама ёсць так ненадзейныя людзі. Вось. І гэта как бы тут ты не адгадаеш, каго ты там прызнаў. Больш за ўсё, мне падаецца, амаль тыя ўсе, каго мы ведаем, гэта дакладна ніякія не агенты. Ну, так. Гэта там, ведаеце, там дзяўчынка, якая па распределенню працавала у таможенном камітэце сісадмінам там гэты год, а потым сышла і стала айцішніцай, і за гэта прызналі нацбяспечніцай, і яна на яе паглядзець, гэта, якая нацбяспечніца, яна ёздует ветер, калі паглядзець. Ого, айцішнікі, ведаеце, што тут могуць натварыць? Пагоршым якой-нибудь вон тэрмінатар са сваімі бомбамі. Можа і так, але ведаеце, зараз я вам так скажу, што гэтыя юнікорны, якія існуюць у Літве, і Літва прызнае, конечно, што і вялікія кампаніі, якія прыехалі ў Літву, яны таксама прыносяць у Літву шмат грошай і падаткаў і гэтак далей, і гэта вельмі важна. Ёсць падтрымка з іншага боку. Я не ведаю. Пазітыўна скажу, што проста з практыкі лепей стала. Як будзе далей, пакуль не ведаю. А у нас змены ў Польшчы, я хочу сказаць так. У нас усё ж такі ёсць змены у сэнсе заканадаўчым таксама. Вось хочу нагадаць слухачам, нашым гледачам, што ўсё ж такі ўжо ўведзеныя шырэйшыя падставы, каб скасаваць міжнародную ахову, і менавіта там ёсць парушэнне, так званыя сур'ёзныя парушэнні крымінальнага заканадаўства ў тым ліку. Вось па інфармацыі шэфа міграцыі, беларусы, ён пазначыў беларусы і украінцы ў адной плюс-менш катэгорыі па колькасці менавіта злачынства ў Польшчы, але там вельмі цяпер лідыруе з такім з вышэйшымі нашмат лічбамі гэта грузіны. Таму вось менавіта можа шмат хто бачыў пра інфармацыю і таксама відэо пра гэтыя самалёты, якія адпраўляліся менавіта з Польшчы. Але хочу адзначыць, што тое, што я маю дачыненне цяпер шмат у практыцы, гэта пачатак спраўджэння і такого. Я мяркую, што гэта будуць, канечне, крымінальныя справы. Просто першыя там рэчы робіць пагранічная служба. Гэта менавіта спраўджэнне гэтых усіх, як я гэта кажу, пасрэднікаў, так? То бок тых, хто выдавалі таксама вось менавіта тысячамі запрашэння на працу, вось якімі людзі карысталіся, і цяпер ужо ёсць і выклікі таксама людзей у характары сведкаў, і тут трэба так. І пакуль што тут трэба таксама быць вельмі асцярожнымі. Папярэджу просто таксама гледачоў, што ёсць такое рызыка, што калі вы не мэтанакіравана карысталіся працоўнай візай, напрыклад, ездзілі так па гэтай візе, зрабілі, бо так прасцей было праз некаторы час, і да сённяшняга моманту так прасцей, але не працаўладкоўваліся, ездзілі туды-сюды і так далей. Вось, гэта можа быць патэнцыйная рызыка таксама забароны на ўезд у Польшчу і ў развяз. Таму трэба пра гэта так даволі так ставіцца. Вось цяпер вярнулася менавіта з сустрэчы з адной з кліентак. Таму просто папярэджваю, што гэта вось цяпер ёсць два трэкі. Вось гэты трэк і даволі папулярны, другі гэта разводы. І гэта такія два асноўныя такія моманты, якія, але вось гэты першы, ён звязаны менавіта з нацбяспекай. І тут бачна сапраўды, што хочуць зрабіць нейкі такі парадак. Яго менавіта, ведаеце, тут просто шкада будзе, калі па людзях гэта атаб'е рыкашэтам, бо мне здаецца, што нават калі хтосьці свядома карыстаўся з менавіта такіх візавых паслуг, то гэта не было звязана з тым, што людзі сапраўды мелі такое мэтанакіраванне парушаць закон, а больш гэта такая была мера, крыху можна казаць, часам вымушаная. Я заўжды бараню людзей, калі ты не ведаеш, як табе зрабіць
візу і няма ніякіх выхадаў. Менавіта так, але трэба ставіцца да гэтага асцярожна, найлепш скансультавацца з адвакатам, таму што гэта можа мець менавіта такія больш паважныя, як бы здаецца, што мэта гэта, канешне, вось гэтыя пасрэднікі, але ведаеце, можна рыкашэтам нешта сказаць тое, што не будзе менавіта на вашу карысць, і таксама можна атрымаць, скажем так, вось рыкашэтам. Таму ставьцеся, калі ласка, да гэтага адказна. Вось таксама адказна выбірайце тых, хто вядзе вашыя справы, таму што таксама шмат хто там часам тэлефануе, кажа: а вось, а я даведалася, што мяне сапраўды непрацоўладкавалі, і што ў фірме было ліпавых там 160 сотруднікаў, вось цяпер вядзецца праверка, напрыклад, па гэтай фірме, а ў мяне эканамічны від на жыхарства, мне ў Беларусь нельга. Што рабіць, так? Это одна ситуация. Другая ситуация, типу, што быў нейкі пасярэднік, ну, бо яны ж не юрысты ў асноўным сваім, так? Просто, бо у нас кожны чалавек мае права весці такія справы, і тэлефануюць, кажуць, што, оказывается, мой пасярэднік атрымаў негатыўнае рашэнне, прыйшло да яго на пошту, ён мяне не паведаміў, і ўжо прайшоў срок на абскарджанне. Ці можна штосьці з гэтым зрабіць? Нічога нельга з гэтым зрабіць. І вось гэта сапраўды бачу, што ёсць, напрыклад, ужо побыты так званыя талераваныя для беларусаў, то бок гэта катэгорыя, калі, напрыклад, не было выдадзена рашэнне, каб беларуса выдаліць з Польшчы, бо бачна, што ёсць нейкія падставы меркаваць, што, напрыклад, яму нельга яго высылаць у краіну як бы вяртання, але чамусьці, напрыклад, не даюць гуманітарны такі побыт, гэта не тое ж самае, што гуманітарны ВНЖ, а такі згода на побыт па прычынах гуманітарных, крышачку іншая. А патэнцыйна, як бы, другая падстава гэта талераваны. І розніца ў практыцы ў тым, што нельга з талераваным атрымаць падарожны дакумент на сённяшні момант. А калі пагранічная служба дала б гэты крыху вышэйшы статус, то бок, як ведаць, уцікацтва, дадатковая ахова, і тут гуманітарны і талераваны, так, то пры гуманітарным ёсць менавіта падстава атрымаць падарожны дакумент. Што гэта пазначае? Ну, гэта затык на мінімум 5 год менавіта на тое, што ты не можаш пакінуць тэрыторыю Польшчы толькі таму, што у цябе няма, напрыклад, дзейнага пашпарту, так? Вось, і альбо ты яго страціў і так далей. Таму тут з'яўляюцца такія, канешне, гэта будзе адзін з пунктаў, які таксама трэба пралябаваць, каб все ж таки пашырыць гэтую катэгорыю тых, у кого ёсць побыт талераваны, альбо каб у практыцы часцей беларусы маглі атрымліваць гэты побыт па гуманітарных прычынах, вось такі спецыяльны, калі не выдалі менавіта забарону на ўезд, вось. Ну і, канешне, у топчыку заўжды перавоз мігрантаў гэта аўтаматычны пападос, як гэта кажу. Таму як бы тут грошы гэтага не вартыя, бо, шчыра кажучы, на адваката потым выдадзіце больш, і шансы вельмі невялікія, шчыра кажучы, таму як бы лепш цяпер так з большай увагай ставіцца да сітуацыі, не пападаць у непрыемнасці. Таму вось у нас такі вось з'явіўся менавіта новы агляд справы, так. Ну, але я так разумею, што вот калі мы гаворым пра нейкія там пэўныя змены, ну, пра тое ж сама датычна побыта талераванага, то, як казаў Латушка, аднавіла ж працу сваю камісія пры Міністэрстве ўнутраных справаў Польшчы. Вам і карты ў рукі, як кажуць? Моцныя карты, як кажа Трамп, бярыце і ўперод. Я не ведаце, гэта добрае параўнанне, так. Вот такая бурлівая сітуацыя цяпер. Але anyway, так, слухайце, я заўжды усе рэчы, бачачы, што ёсць нейкія сістэмовыя, ну, я гэта кажу, дзіркі юрыдычна, так, то бок, якія ў сітуацыі беларусаў, на жаль, не адпавядаюць патрэбам, заўжды дасылаем, просто і шмат насамрэч карыстаемся з таго, што ў нас прыходзіць да партызанкі. Таму таксама, слухайце, калі вы вось менавіта трапляеце ў нейкую такую сітуацыю, то я хочу таксама, каб гледачы ведалі, што калі да нас звяртаюцца і з намі таксама дзеляцца сваёй праблемай, то гэта таксама потым накіроўваецца далей. Менавіта мы ж збіраем усе гэтыя кейсы і потым перадаем вось гэтыя праблемовыя, аналізуем, калі бачым, што заканадаўства не адпавядае патрэбам беларусаў, то мы ўсё гэта далей накіроўваем, ну і пушым, канешне, ну што ж рабіць, такая праца. Так што калі у вас ёсць нейкія праблемы, пытанні і ці патрэбная дапамога, то спасылачка на партызанку, на іх чат-бот, можна пісаць свае праблемы,
дарэчы, вот мне таксама подказывалі інфармацыю, калі не ведаў, тэрмінова трэба было документ один запомніць. Тут же скинули спасылочку, як, што, куды пісаць, так што працуе, праверана на сабе, як кажуць. Дякуем за рэкамендацыю. Пытанне агульнае да вас, просто каб вы расказалі кожнае, як это працуе у краіне, вот у Літве і ў Польшчы, калі закранули пытанне візаў. Все ж таки, вось чалавек знаходзіцца тут, ну, за мяжой, в эміграцыі, а трэба візу зрабіць сваякам, якія ў Беларусі. Як можна выкруціцца? Ну, я бяру, давайте возьмем самы такі варыянт, відаць, просты, але і такі, калі чалавек знаходіцца на абароне. Ну тут, канешне, у нас насамрэч на партызанцы ёсць інструкцыя. З гэтага можа пачну. Прабачце, што такая можа крыху рэклама, але пра тое, што людзі маюць там усе узоры пісьмаў, якімі можна скарыстацца. То бок вам не трэба самому сядаць і думаць. Давай пачнем спачатку, што чалавек, які знаходзіцца на абароне, ён ужо мае права ад свайго імя. Так, запрасіць блізкіх чальцоў сям'і, напрыклад, бацькоў, вось менавіта гэта бацькі, напрыклад, гэта заўжды такая даволі уразлівая як бы сітуацыя для шмат каго з уцекачоў, хто не бачыў бацькоў, асабліва калі яны ўжо ў такім сталым узросце. Вось, таму вы маеце права, каб менавіта такое запрашэнне зрабіць, гэта трэба зрабіць у натарыуса, у нас ёсць ужо ўсе ўзоры, трэба прыйсці, гэта не каштуе шмат, каб падпісаць дакумент, бо гэта не натарыйны акт, гэта такое завярэнне подпісу у натарыуса, і трэба будзе перадаць гэта таксама, каб сказаць, гэта не тыя запрашэнні, вось якія робяць класычна для таго, каб кагосьці запрасіць у госці. Гэта зусім іншы спецыяльны трэк, які быў спецыяльна ўведзены менавіта, і таксама мы лябавалі гэта яшчэ ў мінулым годзе, гэта было ў спісе прапанову з марца, з менавіта з сакавіка мінулага года, якія падаваліся, каб нават са студзеня, якія падаваліся, каб менавіта спрасціць пабачання з чальцамі сям'і. Мы гэта менавіта абгрунтоўвалі тым, што людзі, на жаль, праз тое, што адзін не бачыць другога, падымаюць таксама рызыкоўныя рашэнні, напрыклад, каб сустрэцца ў Грузіі ці сустрэцца ў Егіпце, дзе патэнцыйна такім уцекачам можа быць небяспечна. Таму тут добра, што польскі бок менавіта пайшоў на сустрэчу, такі трэк адчыніў. Ведаю толькі з практыкі, што крыху лепш працуе тут ўсё ж такі амбасада ў Мінску, ніж кансуляты ў Сразу гарадах. спытаю, а колькі консулаў працуе ў польскай амбасадзе, ты ведаеш? Мне здаецца, што 3, але але толькі гэта так мне здаецца, так. Не хачу браць адказнасць. Ну, але мы тут пакуль што гаворым пра саму магчымасць, што з'явілася такая магчымасць, што калі бы не ведалі, вот чалавек у вымушанай эміграцыі, ён не можа паехаць у Беларусь, ён не ведае, якім чынам зрабіць візу сваім сваякам. А тут, как бы, калі у тебе ёсць міжнародная абарона, то ты ўжо атрымаў ад польскай дзяржавы магчымасць запрасіць, афіцыйна запрасіць ад свайго імя. Так. Для гэтага толькі трэба пайсці на сайт партызанкі, узяць дакументы, узоры дакументаў і канкрэтна інструкцыю, куды, што пайсці пакрокавую. Інструкцыя заўжды пішацца для нас са ўсёй павагай для нашых чытачоў, гледачоў, слухачоў. Мы проста ведаем, як складана карыстацца правам у замежжы, так, як для чайнікаў. Таму як бы можаце спакойна скарыстацца гэтай інструкцыяй, самастойна гэта зрабіць. Вам не трэба тут таксама ніякіх пасярэднікаў, яна вельмі простая, і ўсе тэксты ёсць, там умоўна кажучы, трэба толькі ўставіць сваё імя і прозвішча, бо яно будзе рознае у кожнага уцекача. Вось. Таму гэта нескладаная працэдура і варта гэтым скарыстацца, тым больш, што такія сустрэчы таксама вызначаюцца індывідуальна для чальцоў сям'і, і гэта спрашчае таксама працэс запісу. Ну, у сувязі таксама з рознымі складанасцямі ў візавых цэнтрах карцей. Так. І праца, ну, супрацоўнікі кансулята польскага у Беларусі таксама робяць адмысловыя такія трэкі, каб людзі з такімі запрашэннямі маглі хутчэй патрапіць без усялякіх пасярэднікаў, запісаў, ўсё астатняе. Карацей кажучы, не будзем падрабязна зараз пра это расказваць. Галоўнае, што такая магчымасць, дзякуючы рашэнні польскай дзяржавы, ёсць. Дзякуем за гэта, і такім чынам па інструкцыю канкрэтную, больш падрабязную на партызанку. А ў Літве як? Ну, кажыце ўжо праўду, як ёсць, што... Ну, карацей, так скажу, што у Літве працуе, у амбасадзе ў Беларусі працуе адзін консул.
гэта таксама трэба ведаць, і грамадзяне Літвы таксама прыязджаюць да Беларусі, і шмат якіх справаў консул гэты вымушаны вырашаць. Так скажу, калі у вас ёсць запыт для атрымання візы, я вам раю звярнуцца да праваабаронцаў, якія ёсць у публічнай прасторы з гэтым пытаннем, перш за ўсё. Гэта ўсё, што я магу на гэты конт сказаць. Вось, ну, не таму, што я не ведаю, а просто таму, што я ведаю, што вось наш з вами эфір паглядзіць маі паклоннікі з Губопа, вось, таму не будзем тут усе карты раскрываць. Ёсць розныя трэкі, але, ну, карацей, звяртайцеся да праваабаронцаў, таксама распавядуць усе трэкі. Але як бы таксама менавіта гэтая тэма візаў, напрыклад, цяпер вельмі складаная з польскага боку. Мяне шчыра здзіўляе колькасць гэтых візаў. Я была шакаваная, што за мінулы год была выдадзена крыху больш ніж за 500 візаў гуманітарных. Гэта шок. Таму што калі мы паглядзім, колькі людзей аплікуе менавіта на міжнародную абарону, давайте казаць, што сярод людзей, якія маюць гуманітарныя візы, вялікая частка патэнцыйна кваліфікуецца на міжнародную абарону. І калі я бачу, што але не ўсе ж падаюцца на міжнародную абарону, толькі частка, якая разумее, якая свядома гэта робіць, праз, не ведаю, дакументы, whatever, так. Ну і, напрыклад, на міжнародную абарону падаюцца 3000, а тых, хто атрымаў гуманітарную візу, толькі 500. У мяне шмат пытанняў, чаму такая малая лічба, таму што ўсё ж такі гэта... прыехалі к вам астатнім? Не. У нас, хаця прызнаў, напрыклад, шэф міграцыі аб тым, што яны пабачылі, нават падзякавалі за тое, што мы іх папярэдзілі, што ёсць такі мувмент, як мы гэта кажам, з Літвы, бо на папярэдняй сустрэчы ў грудзені, калі мы казалі пра тое, што людзі з'язджаюць з Літвы і прыязджаюць да Польшчы, што Польша мусіць таксама да гэтага падрыхтавацца. Скажу шчыра, на мяне так крыху паглядзелі так окей, але так неяк не ўпэўнена. А вось цяпер, калі сустракаліся 1,5 тыдні таму, яны як нават так канкрэтна заявілі: дзякуй за паведамленне, мы пабачылі, што ёсць хваля менавіта з Літвы, але ўсё ж такі яна пазначыць, што гэта ў кантэксце колькасці агулам беларусаў у Польшчы альбо ўвогуле іншаземцаў, што гэта ўсё ж такі не такія вялікія лічбы, но справядлівасці разе адних беларусаў кожны год легалізуецца тут больш за 40 000, а цяпер там больш за 120 000 беларусаў мае менавіта віды на жыхарства. Таму нават калі, умоўна кажучы, 1000 ці 2, мы адчуваем як арганізацыі, якія дапамагаюць, так? Але ў кантэксце як бы ўсёй краіны гэта ўсё ж такі там можа 1%, так? Таму, але яны пазначылі, што пабачылі, што сапраўды большасць, што ўжо ёсць хваля менавіта гэтая літоўская, так. Вы адзначылі, можа быць, наколькі это там для двух ўсё ж такі краінаў пытання. Вы калі казалі пра такія візавыя вось гэтыя тэму, пра небяспеку, пра тое, што варта звярнуць увагу, як вы прыехалі, ну, маецца на ўвазе, што можна патрапіць пад дэпартацыю там ці забарону на ўезд, і прагучалі яшчэ адно, гэта яшчэ разводы. Так. Што мелася на ўвазе? Хто каго развёў? Ну, мы нікога не развялі, хаця... Беларусы просто разводзяцца. Слухайце, іміграцыя, ну насамрэч, ну іміграцыя, гэта ж складанасці, гэта таксама нейкая свядомасць, ну не ведаю там, гэта тое, што... Маё адчуванне, можа так, базуючы на тым, што там на апошніх такіх кейсах, што маю я такое адчуванне, што людзі, калі з'язджаюць, вось толькі з'ехалі, яны трымаюцца адзін аднаго, таму што гэта прасцей у эміграцыі, ну, скажу так, выжыць, так, вось гэта першыя вось месяцы, так, разам прасцей здымаць кватэру і так далей. А потым, мне здаецца, што людзі, калі ўжо крыху, як бы запусцяць карані, крыху стануць на ногі, не ўсе праходзяць таксама гэтае выпрабаванне стрэсам. І там могуць быць, не ведаю, абіды, альбо хтосьці наадварот адчуў нейкую свабоду, так же ўжо калі стаў крыху на ногі і зразумеў, што гэта не зусім тое, чаго хоча ад жыцця і так далей. Таму бачна, што так, але ёсць добрая рэч. Мяне здзіўляе гэта пакуль што, але гэта добра таксама, можа, беларусы такія эканомныя, бо гэта таксама добра, што шмат, ну, пакуль што у нас не было ў практыцы так, каб хтосьці меў такі,
на гады развод, дзе там просто будуць паседжанні, там не ведаю, мільён паседжанняў, сведкі і так далей, выяснення там бруднага белья і так далей. Усе па дамоўленасці, можа, таму што я сапраўды вам раю, дамаўляйцеся, таму што калі не дамовіцеся, кожны з вас прайграе прынамсі у затратах на адваката. Таму што заўжды ў такіх спорах выйгрывае толькі так. Выйгрывае адвакат. Таму сапраўды раю дамаўляцца. Что-то она как-то не думает про свои интересы. Дрэнны з мяне бізнесмен. Я думаю про беларусаў. Anyway, сапраўды ёсць, і ведаеце, хочу тут парушыць одну рэч, бо у нас было 8 сакавіка не так даўно, і сапраўды мы парушалі такія таксама правы жанчын, бо здараюцца мадэлі сям'і, у якіх жанчына бывае у нейкай там такой плюс-менш залежнасці ад сітуацыі свайго менавіта супруга, і хацела, можа быць, конечно, і наадварот, але ўсё ж таки на 8 сакавіка мы больш азначалі сітуацыю менавіта правоў жанчын, і хочу пазначыць, што ёсць такі, напрыклад, міф аб тым, што калі, ведаеце, мог быць, напрыклад, супруг, які больш удзельнічаў, напрыклад, у грамадскім жыцці ў Беларусі, ці меў крымінальную справу праз палітычны пераслед, з'ехалі яны разам у Польшчу. Ну і вось глядзіць, жонка, якая патэнцыйна, напрыклад, хоча зайсці, так, з гэтай сям'і, ну і глядзіць, што ў дакументах стаіць, што рашэнне-то выдалі супругу, а яна толькі там прыпісана разам з дзецьмі там на самы канец, што тыпу, што гэтае рашэнне таксама пакрывае іх. І яна не разумее, можа, калі я з яго зайду, як бы ад яго зайду, то можа акажацца, што я ўжо не буду магчымасцямі легалізавацца. І хацела падкрэсліць, што па міжнароднай абароне гэта не так, то бок калі, ну, за можа выключэннем, што гэта неяк змяняе сітуацыю вельмі асабліва жанчын, але у беларускай справе гэта вельмі цяжка сабе ўявіць. Агулам жанчына не будзе пазбаўлена гэтага права, таксама як не будзе пазбаўлена гэтага права дзеці. Тобі ж, калі ты баішся сысці ад свайго мужа, то не бойся, сыходзь. Асабліва, калі гэта... Абарона застанецца. Абарона застанецца. А калі у тебя будзе пытанне, то звяртайся да партызанкі, і яна дапаможа. Мы жаночая арганізацыя ў 100%. Насамрэч, таму вельмі... А мужчынам куды звяртацца? Доброе питание. Ведаеце, у Беларусі, прабачка, у Беларусі есть такая организация, как этот НГО, отцы и дети. Вось. І мне гэта нагадвае, я не ведаю, есть ли такое у Польшчы. Былі ж пратэсты бацькоў недавно таксама, менавіта так. Тому я упэўнена, што ёсць і не адна. Так. Карацей, я думаю, што, ну, і калі ёсць такія праблемы, можна звяртацца да партызанкі, гэта зразумела. Але вось, напрыклад, калі няма такой беларускай арганізацыі, то хтосьці павінен яе зрабіць, канешне. Адцы і дзеці. Зміцер, можа вы? Ну, я ж не юрыст і не адвакат. А мы дапаможам, слухайце. У Літве гэта праблема таксама, вот, ну, ці пытанне? Вот, як... Так, ну, то вырашаецца гэта таксама у кожным выпадку вырашаецца, как бы, свае асаблівасці ёсць і гэтак далей, но гэта таксама не пазначае, што чалавек будзе пазбаўлены і гэтак далей. Канешне, прасцей было б, каб кожны ішоў там паасобку са сваімі нейкімі дадзенымі і гэтак далей, але ведаеце, пры падачы, напрыклад, на гуманітарны ВНЖ кожная асоба как бы распавядае, чаму нельга вяртацца. І таксама вельмі важна, калі, ну, даже не то, што вы там думаеце, што у вас не будзе нешта дрэнна і гэтак далей, лепей, калі вы будзеце звяртацца і ўсё ж таки апісваць свой менавіта кейс, таксама, што вам небяспечна, а не толькі таму, што мой муж там альбо жонка там нешта зрабілі тое, не тое, каб не было потым пытання ў міграцыі, ну так вам нічога не пагражае, ну ці паедзьце ў сваю Беларусь. Не, такое ёсць, ну ведаеце, што беларусы ўсё ж таки звяртаюцца, я бачу, ну да мяне, як да ўсё ж таки спачатку беларускага юрыста, а зараз уже літоўскага, вось, звяртаюцца з пытаннямі
як развесціся ў Беларусі, такія магчымасці ўсё ж такі ёсць. Гэта зрабіць, асабліва гэта тычыцца тых, хто адзін з'ехаў, адзін застаўся. Такіх шмат. Хто з'ехалі, там, напрыклад, хтосьці збіраўся прыехаць, але не прыехаў, кагосьці там разлучылі, там, не ведаю, нацбяспека і гэтак далей. Такія магчымасці ёсць. Можна таксама аформіць гэты развод у Беларусі, гэта прасцей, дзешавей і гэтак далей. Ну і часам гэта адзінае выйсцё, таму што, напрыклад, каб уже не выходзіць у там дэталі, але калі мы кажам, напрыклад, пра пару беларус-беларус, так, то па двустаронняй двухбаковай дамове паміж Польшчай і Беларуссю, на жаль, нельга развесці ў Польшчы, у польскім судзе беларусаў, якія толькі адзін з іх пражывае на тэрыторыі Польшчы. Таму тады толькі ёсць адзін шлях. То бок выбіраць можна толькі тады, калі абодва бакі, то бок абодва супруга жывуць у Польшчы, так, тады можна абіраць ці ў Беларусі, ці ў Польшчы. А калі ўсё ж такі ёсць, вось добра, што Марыя звярнула на гэта ўвагу, то тады ўжо, на жаль, толькі беларускае права. Беларускае права, і магчымасць такая ёсць, можна звяртацца, таксама ёсць такія калегі нашы працуюць, Legal Hub, таксама можна задаваць пытанне, пісаць таксама нам, распавядзём таксама, як гэта зрабіць па беларускай частцы. Па беларускай частцы. Гэта дакладна, то есть як гэта зрабіць ад А да Я, вось, таму што цяжка знайсці і, напэўна, амаль немагчыма будзе знайсці адваката у Беларусі, калі ты знаходзішся ў Літве альбо ў Польшчы. Таму што трэба ўсё ж такі хтосьці, каб гэтую дамову падпісаў, і зараз адвакаты не хацяць мець дачыненне ўвогуле. А, напрыклад, ўсё ж такі даже аплаціць будзе цяжка гэты... Раней ты мог там з Літвы, з Польшчы аплачваць, зараз, напрыклад, у Літве усе банкі emergency, зараз ніякіх увогуле сплат ты не можаш рабіць. Ёсць такой сервис ERIP World, там, где ты, ну, как бы ва ўсім свеце маеш права зайсці ў ERIP беларускі, каб вы ведалі. То есть з любой сваёй карткі как бы аплаціць гэтую там паслугу. У Польшчы пакуль што няма сваё шчасце, як бы, но тут такое пытанне, што таксама гэта небяспечна ў перспектыве, напрыклад, суадносін з Беларусю і гэтак далей. Вось, таму тут пытанне будзе, ну, шмат пытанняў, калі мы там, калі гэта развод у Беларусі, як сплаціць госпошліну і гэтак далей. Гэта ўжо тэхніка. Гэта тэхніка, канешне, гэта магчыма зрабіць, і ўсё ж такі тут важна адзначыць. Ну, такое, звяртаемся перш за ўсё да жанчын, якія церпяць у себя у сем'ях, калі ласка. Я ведаю, што некаторыя будуць гэта глядзець, не трэба сидзець і церпець. Калі у вас ёсць такое пытанне і вы нешта баіцеся там паведаміць, не ведаеце, з чаго пачаць, звяртайцеся, калі ласка, мы вам дапаможам, таму што, ну, не трэба жыць у аб'юзе. Ваше жыццё зараз і ваше жыццё эміграцыя, оно зараз, і оно ідзе, не марнуйце просто гэты час, захавайце сябе. Гэта бяспека, гэта ўсё ж такі таксама якасць жыцця, і не трэба баяцца, бо, напэўна, ніхто не застанецца адзін, і ёсць шмат эмпатычных таксама юрыстаў, якія гатовыя дапамагаць у вырашэнні такіх пытанняў, і таксама, каб вы не пужаліся, што калі нейкі бізнес ёсць таксама супольны, бізнес таксама можна раздзяліць, падзяліць. Ой, што там толькі можна зрабіць? У бізнесе ввогуле там шмат варыянтаў. Ну, асабліва, ведаеце, хочется тут сказаць, што, ну, лёгка нам, напэўна, было бы сказаць, што там вот не бойцеся і гэтак далей, но першае, што вы павінны ад нас пачуць, што вы не адні, што шмат якія арганізацыі працуюць з такімі пытаннямі, і калі у вас ёсць праблема, калі ласка, звяртайцеся. Гэта, дарэчы, былі вельмі важныя словы. Сёння яны як ніколі актуальныя пра тое, што вы не адныя, сапраўды ёсць арганізацыі, ёсць людзі, ёсць тыя адмыслоўцы, якія вам заўсёды дапамогуць. І я зараз кажу і пра Ганну Маціеўскую і яе партызанку, гэтак жа датычна і Марыі Колесавай-Гудзілінай. Я, правда, не ведаю, на які там
там сайт ці куды Не скіроўваць? вы можете написать мне прыватныя паведамленні ў Фейсбуку, Інстаграму, калі ласка. То есть у меня няма ніякіх таких, ведаеце, каб чат-бота у меня няма, але я накірую, гэта все можна паглядзець. Я думаю, что вы поставьте спасылку на мой Инстаграм, калі ласка, униз. Вот, попросим нашего СММщика, каб поставил спасылочку на Инстаграм Марии Колесовой-Гудзілінай. Засталася одна тема не ухопленная нашим сённяшнім стрымам, але, на жаль, трэба ўжо развітвацца, таму про булінг дзяцей у эміграцыі по нацыянальнай прыкмеце мы паговорым про гэта, спачнем нашу наступную размову з гэтага. А на сёння мы вымушаныя развітвацца. Я нагадаю, что у нас у эфиры была юрыстка Ганна Маціевская і адвакатка Марія Колесова-Гудзіліна. Працаваў для вас у эфиры Зміцер Лукашук. Дзякую всім за увагу. Ну и, безумоўна, яшчэ раз нагадываю про необходимость подписываться на YouTube канал Еврорадио, ставьте свои подобаечки, натискайте на звоночек, каб не пропустить нашу наступную сустрэчу. И калі гэта для вас бяспечна, то расширвайте, каб як мага большая колькасць людей послухала тую ну, вельмі, як мне падаецца, карысную інфармацыю юрыдычную і не толькі юрыдычную, якую мы сёння пачулі. Зміцер, вы забылі важное пытанне, про якое мы не сказали. Ведаеце, апошнім разам я не была з вами ў эфіры, але побачила ж у каментарах, што абвінавачваюць Маціевскую, што яна зашмат улыбаецца. Ведаеце што, паважаныя беларусы, жыццё яно такое, што так шмат у нас дрэннага, але вось я приехала до Ганны, яна меня пачаставала шавелевым супом. Вось. І таму я раю кожнаму, каб у вас была хоць кропелька нейкага шчасця, і не трэба вінаваціць адзін аднаго, даже калі мы улыбаемся ў сур'ёзных тэмах. Вось. Да, ведаеце, у мяне учора была сустрэча з таким нашим выдатным краязнаўцам, грамадскім актывістам Алесем Юркойцем, які казаў, трэба беларусам увогуле ўзяцца за такую традыцыю і вітацца і развітвацца таким фразай, выразам залацістага светлага дня вам і усміхацца. А Ганну абвінавачваюць пастаянна. Вось сёння ў каментарах яе абвінавачвалі і выказвалі там ёй за супрацу з Абай. Ужас-то какой. Боже ты мой. Все, дзякуй вялікі, да сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве вечна.